Старшыня палаты прадстаўнікоў, упаўнаважаны прадстаўнік кіраўніка дзяржавы ў Віцебскай вобласці Ігор Сергяенко з рабочай паездкай пабываў у паставах. Прыняў удзел у адкрытым пасяджэнні раённага выканаўчага камітэта. Тэмай стала ўключэнне ў гаспадарчы абарот маёмасці, якая не выкарыстоўваецца, а таксама пустуючых і старых дамоў. На пастаўшчыне такой нерухомасці звыш 100 тысяч квадратных метраў. Ёсць станоўчыя прыклады яе прымянення. Так, на месцы старой лазні ў цэнтры горада ў хуткім часе з'явіцца гандлёва-забаўляльны комплекс. Гаворка на пасяджэнні ішла і пра праблемныя моманты пры выкарыстанні нарматыўна-прававой базы ў гэтай сферы. Проделана огромная работа по сносу неиспользуемых объектов, аварийных. И здесь хочется отметить то, что наряду с собственными средствами предприятий, которые сносили объекты, непригодные к дальнейшей эксплуатации, были затрачены и бюджетные средства. И хочу также отметить, что, допустим, бывшее имущество, перешедшее нам в собственность района от банкрота, площадью более чем почти 14 тысяч квадратных метров, мы снесли в прошлом году. И на его базе сейчас, в прошлом году, уже начато строительство нового современного молочно-товарного комплекса. В первую очередь, наведение порядка на земле. Это и внешний облик наших населенных пунктов, когда эти старые дешевые здания, годами неиспользуемые, далеко создают неприглядный вид. Ну и, соответственно, стоит задача в том числе и приобретать, продавать, возможно, те, которые можно использовать здания. Наверное, такой уже бум массового приобретения зданий прошел. Сегодня единичные обращения, в первую очередь представители бизнеса, которые покупают здания, пытаются организовать либо торговые объекты, либо объекты туризма, либо производства. У паставах старшыня палаты прадстаўнікоў, упаўнаважаны прадстаўнік кіраўніка дзяржавы ў Віцебскай вобласці Ігор Сергяенко таксама азнаёміўся з работай пастаўскага дарожна-будаўнічага прадпрыемства і прыняў удзел ва ўрачыстым сходзе, дзе ўручыў падзякі лепшым прадстаўнікам працоўных калектываў.